Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра цікавы твор. Яго назва «Адвечным шляхам». Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце, чаму мы выбралі гэты твор? Гэты твор мы выбралі таму, што ён хіба што найбольш паўплываў на асэнсаванне беларускай нацыянальнай ідэі. Ён быў створаны ў пачатку 20 стагоддзя, і сапраўды да гэтага часу тыя людзі, якія асэнсоўваюць сябе беларусамі, і тыя, якія шукаюць карані сваёй тоеснасці, ідэнтычнасці, ён чытаецца з захапленнем. Безумоўна, ён працягвае ўплываць і на сучаснае беларускае грамадства. Калі і дзе публікаваўся? Я ўжо казаў, ён быў напісаны ў 1921 годзе, вось гэта была першая ягоная публікацыя, ён выйшаў у Вільні, і пазней фактычна ужо ён доўгі час ляжаў у савецкі час у спецсховах. Быў апублікаваны ў часопісе «Нёман» у перакладзе на расейскую мову, гэта ўжо 80-е гады, 1988 год. І апублікаваны на беларускай мове асобнай брашурай у 1993 годзе. Ну і пасля гэтага выдаваўся ўжо шмат разоў. Такім чынам ён вось мае дзве такія важныя публікацыйныя кропкі. Першая гэта 20-е гады 20 стагоддзя у заходняй Беларусі і канец 80-х, пачатак 90-х гадоў у незалежнай рэспубліцы Беларусь. Некалькі слоў пра аўтара. Аўтар абазначыў сябе як Ігнат Абдзіраловіч. Насамрэч яго прозвішча Ігнат Канчэўскі. Ігнат Канчэўскі гэта быў даволі малады чалавек, ён пражыў кароткае жыццё. Ён нарадзіўся ў 1896 годзе, а памёр у 1923 годзе ад сухотаў. Ён быў чалавекам даволі добраадукаваным, працаваў у кааператыўным таварыстве, пазней у цэнтральным саюзе кааператываў, вучыўся у Віленскай гімназіі, таксама ў Маскве вучыўся на курсах Шаняўскага, служыў у войску на румынскім фронце, быў чалавекам вельмі зацікаўленым і абазнаным, быў з тых прадстаўнікоў маладой беларускай інтэлігенцыі, якія прыйшлі ў культуру, ў навуку на заклік нашай нівы. Нейкі час ён вёў нават гурток у Віленскай беларускай гімназіі. Узяў сабе псеўданім з галоўнага героя аповесці Максіма Гарэцкага «Дзве душы». Вось там ёсць Ігнат Абдзіраловіч, які не можа вызначыцца, на якім жа ён баку, кім ён ёсць. Ён там пан, ці мужык, беларус, ці паляк, ці рускі. Гэтага героя ён увасобіў у постаці аўтара. Ну, от ён взяў сабе такі псеўданім. Таму Ігнат Абдзіраловіч. Такім чынам, адвечным шляхам асноўныя ідэі. Да якой цывілізацыі належаць беларусы? Да ўсходняй ці да заходняй? Вот ён кажа, што беларусы стаяць заўсёды паміж усходам і паміж захадам. З аднаго боку беларусу падабаецца ўсход, і мы бачым, што многія беларусы яны там працавалі ў Расіі. Для іх гэта вялікая прыцягальнасць расійскай культуры, такой паўнавартаснай, такой вялікай культуры, якая завершаная. З іншага боку, многія беларусы працавалі на карысць Польшчы і на карысць захаду. Але вось хто такія беларусы, на гэта пытання яшчэ адказу няма. Да якой жа цывілізацыі яны належаць? І ён ставіць шмат пытанняў і ў некаторым сэнсе дае адказы на іх. Вось гэта галоўная ідэя, галоўны матыў гэта твор. Нацыянальная беларуская ідэя і Біблія. Вы закранулі такое пытанне, якое сам Ігнат Абдзіраловіч, ён жа Ігнат Канчэўскі, у гэтым творы вельмі сур'ёзна ставіць. Ён кажа, хто ж найбольш яскравы прадстаўнік Беларусі менавіта? І кажа, гэта Францыск Скарына. У некаторы момант гэты твор ён пераходзіць у апавяданне ад імя Скарыны. Нібыта сам Скарына кажа чытачу, што над Дзвіной я быў Юрам, там у Кракаве я быў Францыскам, але насамрэч я не першы, не другі, я не ўсходні, не заходні, я свабодны чалавек. І свабодны чалавек, і свабоду мне дае менавіта Біблія, святое пісанне. Біблія цытуецца некалькі разоў у гэтым творы. І самае галоўнае, што біблійнай цытатай ён завяршае
завершаецца цытатай евангельскай. І ў гэтым сэнсе вельмі важны момант, што Францыск Скарына, ён супрацьпастаўляецца Адаму Міцкевічу. У тым сэнсе, што Францыск Скарына знайшоў сам сябе менавіта праз Біблію, праз біблійны тэкст. А Адам Міцкевіч, паколькі ён быў таксама народжаны на Беларусі, пісаў на польскай мове і працаваў у гэтай культуры, але ён не знайшоў, хто ён, і таму ўсё жыццё мучыўся. Вот тут мне здаецца, што нацыянальная ідэя, беларуская нацыянальная ідэя і Біблія, яны вельмі шчыльна звязаны. Біблія гэта як універсальны Божы закон, і толькі вось гэтым універсальным Божы законе ёсць месца і для Беларусі. І не трэба выбіраць паміж усходам і захадам. Трэба выбраць Біблію, біблійнай каштоўнасці, таму што гэта і ёсць вечнае слова. Актуальнасць. Актуальнасць гэтага твору, мне здаецца, яна узрастае, як гэта не парадаксальна. Больш за 100 гадоў ўжо прайшло з моманту яго напісання, нават не напісання, а публікавання. Можа быць, напісана нават трошкі раней. Актуальнасць яна палягае ў тым, што для сучаснага беларуса вельмі важна ведаць не толькі сваю гісторыю, не толькі свае карані, але вельмі важна ведаць, для чаго ўвогуле існуе Беларусь у свеце. Якая місія Беларусі і беларусаў як народу, як быць самімі сабой. І вось Ігнат Абдзіраловіч, ён на гэта пытанне спрабуе адказаць. Ён кажа, што ёсць шматлікія прывабныя моманты ў гісторыі. І ён кажа, што пасля Першай сусветнай вайны гісторыя нібыта пачынаецца з нуля. Эта вайна разбурыла цэлыя цывілізацыі, цэлыя народы. Яны былі вынішчаныя. Хрысціяне забівалі адзін аднаго. І гэта паказвае, што трэба абнаўлення ўсяго вось еўрапейскага жыцця. І вось у гэтым абнаўленні еўрапейскага жыцця беларусы могуць знайсці саміх сябе, калі спазнаюць саміх сябе. І мы бачым таксама ў сённяшнім свеце ідзе пераасэнсаванне ўсіх каштоўнасцяў. Чым жыве чалавек, для чаго жыве чалавек, як ён жыве, што значыць быць беларусам, што значыць заняць сваё месца ў гэтым свеце. І ў гэтым сэнсе зноў жа мы прыходзім да Бібліі. Праз Біблію мы можам знайсці гэты адказ і можам знайсці сябе ў сусветнай супольнасці народаў. Таму адвечным шляхам трэба чытаць разам з Бібліяй. Я прачытаў твор адвечным шляхам. Што сказаць? Беларусы і сёння працягваюць шукаць сябе, бо ў чужой скуры заўсёды дрэнна. Накірунак, які прапаноўвае аўтар, шлях адвечны, біблійны, хрыстовы. Кніга кніг – адзіны праменьчык усечалавечнасці. Выйсце ў вечна прыгожым, вечна жывым слове аднаўлення. Прыходзьце да мяне усе струджаныя і пакрыўджаныя, і я супакою вас. Менавіта гэтага і мы жадаем нашаму народу. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!